Усім прывітанне. Сёння нядзеля і мы, як заўсёды, не можам усядзець на месцы і паехалі ў суседні горад. Ён называецца Бад Пірмонт. Ён курортны гарадок такі, недалёка ад нашага горада знаходзіцца. І ён вельмі прыгожы. Мы яшчэ усю прыгажосць не пабачылі. Вось пабачым разам з вамі. У нас сёння зноў сонечна, не сказаць, што цёпла, але сонца ёсць і гэтага зараз дастаткова. Вось, потому что сонечка стварае такі класны непаўторны вайб. Вось, і вельмі прыемна шпацыраваць па такім надвор'і. Бад Пірмонт уваходзіць у раён з цэнтрам у Хамельне, але з'яўляецца цэнтрам абшчыны. Тут гэта так называецца. Мы для сябе як бы гэта растлумачваем, як быццам бы вось у нас ёсць раён, а ёсць яшчэ сельсаветы. І нам неяк так прасцей, тыпу, што гэта Хамельнскі раён, але Бад-Пірмонтскі сельсавет. Нам неяк так прасцей успрымаецца. Вось. Ну і мы вось за гэтыя 3 дні ўжо наведалі, атрымліваецца 3 абшчыны. Вось. Канешне, наша мэта наведаць, не ведаю, падаецца ўсю Германію, але як мінімум зараз усе абшчыны нашага раёна. Ось тут такія домікі прыгожыя. Такі раёнчык, ну і мы вось пойдзем туды. Такія балконы класныя. Зараз падыходзім да гарадской царквы. Такая прыгожая, вельмі высокая, у гатычным такім стылі. Знаходзіцца на такім узгорачку, бачна адусюль. Тут увогуле вельмі такая халмістая мясцовасць. У нашым горадзе таксама, ну і тут гэта так вельмі добра бачна. Вельмі прыгоженькая. Тут таксама такая алея прыгожая. Ну і вось гэта вельмі прыгожы будынак, але ён на рэканструкцыі, на жаль. Вось. Летом приедем яшчэ. Я думаю, мы не толькі летом, яшчэ вясной приедем сюды. Недалёка ехаць, усяго 15 хвілін на цягніку, нават менш, да? 15 Ну, так, вельмі прыгожа. Вельмі адчуваецца вайб такого курортнага горада. Вельмі шмат атэляў. Тут нават вось асфальт не пакладзены. Просто, ну, сапраўды такое вельмі летняе адчуванне. Ой, паглядзі, атэль на атэле просто. Да. Вось. Ну і вельмі шмат зараз будынкаў на рэканструкцыі, напэўна, да сезона. Таму што вось тут самая, напэўна, прыгожая такая алея. Сёння нядзеля, крамы не працуюць, таму людзі проста шпацыруюць, атрымліваюць асалоду ад надвор'я, ад прыроды. Вось, вельмі такі няспешная атмасфера. Вельмі добра, што паехалі, таму што мы 3 дні запар ужо ездзім кудысьці, і я ўжо думала адпачыць сёння, пабыць дома. Але прачнулася, нешта ўбачыла это блакітнае неба, і думаю, не, ну трэба ехаць. Адпачнем ужо на тыдні. Дзіма будзе працаваць, і я буду адпачываць. Вось. А выходныя трэба з карысцю праводзіць. Вось такія фонтаны. Яшчэ, праўда, не працуючыя. Вось, але такая вось дарожка. Нам вельмі падабаецца тут. Вельмі хочацца ўжо хутчэй прыехаць сюды летам, каб паглядзець, як тут усё ў сезон. Тут некае такое цікавае месца. Нешта цікавае, не ведаю, што это такое. Некія лавачкі такія. Ось. І вось такія. Ось такое, карацей, месца. Это мы падыходзім да замка. Тут яшчэ ёсць замак Бад Пірмонт.
Вось, і ён з усіх бакоў акружаны вадой, да? Так, Вось, ідзем. только по мостику можна трапіць. Ідзем глядзець на прыгажосць. Ну, неба ўвогуле такое, да? Прыгожае, блакітнае. І людзей не шмат. У сезон тут, напэўна, вельмі шмат людзей. Вось падышлі, паглядзіце, якая проста прыгажосць. Ён стаіць на такім астраўку пасярод вады. Вельмі прыгожа. Просто няма слоў. Падышлі бліжэй. Вельмі прыгожа выглядае. Зараз яшчэ зойдземся ва ўнутраны дворык. Канешне, мне вельмі падабаецца. Ён абсалютна іншы, чым той, у які мы мінулы раз ездзілі. Абсалютна адрозніваецца, але таксама прыгожа. Ён як такі абарончы, мне падаецца. Вось, ну і, канешне, сонейка так прыгожа. Падае. Ведаеце, чамусьці адчуваю сябе як у серыяле «Мерлін», калі хто глядзеў. Я ў дзяцінстве вельмі любіла серыял «Мерлін». Там про сярэднявечча. Мне падаецца, што дзеянні адбываюцца, напэўна, у Англіі. Вось, але ну, тут таксама штосьці такое мне нагадвае. Карацей, Дзіма ось залез за рашотку і папрасіў яго засняць. Я спадзяюся, вы бачылі Дзіму. Ось, зараз уже я туды пайду. Пры ўваходзе вось такая група уваходная. А вось і Дзіма выйшаў з сутарэннем. Клёва. Ой, слухайце, ну это капец, это вельмі прыгожа. І мне падабаецца, што хадзі не хачу, да? Просто хочаш спускайся, хочаш падымайся, што хочаш рабі. Тут такая некая свабода, конечно, в этом. О, классно. Классно. Ты меня тюль кричал? Ну, это были покои охраны. Ого. Круто. А вось тут утрымлівалі вязняў. Вось у гэтых месцах. Ну, тут сапраўды так жуткавата. Асабліва ноччу, напэўна. Такое сабе тут застацца. Ось такі ўнутраны дворык. Тут можна таксама вось пахадзіць па ўсіх гэтых сутарэннях, па ўсіх гэтых пакоях. Вельмі цікава. І ўпершыню, канешне, у такім вось замку. Ніколі не была на экскурсіях у такіх месцах. Класна. А вось тут другі унутраны дворык. І тут такія вось навес. Летом тут кафе, і это ад сонца абараняе такія вялікія. Вось, ну тут такая сцяна. Таксама вельмі прыгожа. Зараз падымемся на сцяну яшчэ наверх. Зараз полезем на сцяну. Ой, слухайте, няма слова. Конечно, это сутарэнні такие. Ось. Все, ідем на сцяну. Ведаеце, як у «Гульні престолаў». Ну, не так шмат і трэба было ісці, канешне. Ой, як прыгожа. Клас. Вельмі прыгожа. А тут, напэўна, такія сады, да? Клас. І лавачка. Як заўсёды. У Германії заўсёды некае прыгожае месца, абавязкова будзе лаўка. Класна, канешне. Слухайце, так прыгожа. Таксама можна так абысці. Тут уже хтосьці забраў палову лавачкі з сабой на памяць. Тут
страшно. А вон качки плавають, глядите. Їх там, можливо, кормять чимось. Хоча, до речі, у Германії є штраф за те, що ти кормиш качок хлібом, наприклад, чи чимось таким. У крамах продаються спеціальні зерні, яким можна кормити птушечок. Мені подається, це вельми правильно. Ось здесь так само так мальовничо, лавочки стоять, можна посидіти, порелаксувати. А ось отсюль бачно і гэта церква, у яку ми заходили. Бачиш, Діма? Класно. Давай присядем, помедитуем. А ось гэта, глядите, такий домик для качок. Ну, это мы так, якби подумали, але я думаю, що так і є. Вельми шмат качок, можливо, вони там відпочивають. Ми ось ходимо по этой стене, по версі. Ось, конечно, невероятная пригожость. Вельми нам сподобалося тут. Обов'язково треба сюди приїхати у більш тепле надвор'я. Хоча я б не сказала, що нам надвор'я не перешкоджає. У кожне надвор'я, мені подається, своя некая романтика, своя атмосфера. Ось тут така пригожуня сидить. До речі, вельми шмат таких неких жіночих постатів, жіночих станів. Ось, ну це замок ближай. І зараз я ще подивим ось тут. Тут уже криху теплее, бо сонненько, так видите, вже криху припікає. Діма мой пішов, ну як? Нормально? Всі оборонені. Да? Ну да. Не веду, для чого це використовувалося, не хочу. Обороні замку як. А, стрілять. Да, слухай, реально просто як у серіалі, да? Ти відчуваєш ці угольні тронув? А? Розетка 18 століття. Да. Подзаражалися. Ой, слухай, клас, просто клас. Короче, підійшли ще до садов, так зараз пойдемо сюди, поглядіть, скільки риб. Тут качки і риби. Просто тут есть запрет, конечно ж, на рыбалку. Поглядите просто, сколько рыб. Вельми цікаво. Так само так було, коли хто глядів наш влог з минулого замка. Щоб потрапити в парк, треба було ось набити квиточки за 3 євро. Ось, ну тут такі ворота, їх треба відсканувати. Ага, і все, і я пішла. І все, і трапляємо такий прихожий парк, який ось ми бачили зверху, коли на стіну піднялися. Якби це би на футбол прийшли, да? Якби це би на футбол прийшли. Така ж саме. Ну все, будемо шпацирувати. Ну тут прихожих, це коштувало того. Ага. Ось такі тут беседки. Ну, одним словом, пригожость, конечно. Я думаю, 3 євро не шкода заплатить, как поглядеть ось такую пригожость. Ну, такая лавочка классная. Ой, прикинь, как летом классно под ею сидеть. Думать про щось. Ой, вельми пригоже. Ось так тут пригоже. Я вже вельми чекаю часу, коли це все заквітніє. Просто уявіть собі, як буде пригоже. А тут, глядите, Дима рассказал, что вода ось такого кольору, что она богатая на железо. А ось гуси ходят, такие великие, пригожие. Все так само цікаві такі. У мене, короче, сів телефон, здимаю на Дімін,
Але не могла не засняти для дітей цікаво. Така лавочка у вигляді канапи. Це вельми прикольно. Ось. Просто такий царський трон. І ось глядиш на таку ось пригожость. І ще качки ходять, тут гусі, качки. Ось. Пригоже, конечно. Дімка, сядь. Она бетонная такая брудноватая. Ну, просто присядь для антуражу. О, цар. А тут прямо такий казочний, да, пейзаж. Якби це би така избушка на курих ножках. Вельми пригожа. Тут ще тече такий ручейок. Ой, слухайте, ну, БТ-парк просто вельми класний. Да, и это самое еще не прохожую пару, а что? Да, это мы Что приехали. весной, осенью будет. Ну, это мы приехали у лютым. Ну, коли переехали, тоді і вандруємо. Тут так само така кірха пригожа. Там ми вже спускаємося. Вже йдемо амаль на вокзал. Ось так пройшла наша вандровочка в Бад Пірмонт. Поглядите, яка пригожость. Такие далегляды классные. Холмы, такие узгорки. Вельми прихожа. Мы уже приехали додому. Криху змерзли. Бо вже такий, видите, морозець. Ось. Дякую велике, що були з нами, що доглядели це відео до кінця. До зустрічі в нових влогах. Поспробую знімати частей. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Всім до побачення.